Прывітанне, дарагія сябры, з вами дочкі маткі беларускага Ютуба Дар'я Гардзейчык. І Ірына Новік, якая не павіталася чамусьці з сяброўкамі, а я павітаюся. Добрый дзень, шаноўныя сяброўкі. А я яшчэ тады павітаюся з друзьямі і подругамі, нашымі зрителямі і зрительніцамі, таму што сёння мы з Дашай будзем гаварыць пра ролю і месца рускай і беларускай мовы ў нашым жыцці. Мы са спадарняй Ірынай увогуле дзве журналісткі, якія ў розны час пісалі на самых розных мовах, і мы тут увогуле збіраемся, каб абмеркаваць розныя тэмы, і тэма двумоўя зараз трапіла пад наш пільны нагляд. Спадарня Ірына, скажыце, калі ласка, якая была ваша першая мова? Якая ты хітренькая. Не кажаш родная ці не родная, так? Мне цяжка сказаць, якая была першая мова мая, бо у мяне дзядуля размаўляў па-беларуску, альбо на трасяначцы такой смачненькай, а бабуля старалася гаварыць па-руску. А мама з татам? Мама з татам, не памятаю, яны і так гаварылі. Дарэчы, я думаю, там залежала, з кім яны размаўлялі. Так, ад кантэксту. Бо вось мама выкладала гісторыю, і гісторыю Беларусі яна выкладала прынцыпова толькі па-беларуску, нават калі гэта не было яшчэ мэйнстрымам і патрабаваннем. Насамрэч, у мяне аналагічная гісторыя, таму што я гадавалася з бацькамі, і мы жылі ў бабулі першыя гады майго жыцця, і яшчэ там другая бабуля з дзядулем актыўна тусаваліся вакол мяне, і вось генерацыя бабуляў-дзядуляў, то бок людзі 40-х, 50-х гадоў нараджэння, размаўлялі па-беларуску. Дакладней, яны маглі гэта не ідэнтыфікаваць як беларускую мову, яны маглі гэта называць як кольвік, яны маглі казаць па-нашаму, на трасянцы, як заўгодна. Нават памятаю момант, калі да нас прыйшла жанчына, якая рабіла перапіс насельніцтва, і запыталася ў майго дзядулі, светлай памяці ўжо, какой язык считаеце родным? І дзядуля, не мігнуўшы вокам, адказаў: які, рускі які яшчэ? Гэта была дакладная цытата. Адназначна, рускі. А які яшчэ? І насамрэч, у мяне ёсць усякія запісы відэа, дзе я зусім маленькая, дзе мне 2 гады, і дзе я расказваю нейкі вершык па-беларуску. Я дзяўчынка беларуска з васільковымі вачыма. Тата з мамай. Беларусі. Я дзяўчынка беларушка. Я шикаем, хачем. Кучимай. Я бляш, а я Ладима. Браво, молодец. Але колькі вершыкаў я адначасова з тым магла расказваць па-руску, пра гэта гісторыя змоўчвае. Я таксама маю падобныя ўспаміны, бо мама мне перад сном чытала казкі Пушкіна. І я ведала гэтыя казкі на памяць. А з беларускіх вершыкаў я памятаю гаспадыню, у которой мы жылі на кватэры, вучыла мяне верабейчык, ціў-ціў-ціў, зерне там дзюбкаю ухапіў, вось гэта. Таму, таксама, это вельмі раннія ўспаміны, это яшчэ дашкольныя. Чалавек не дужа паваліўся ў лужу. Не памятаеце вы такі вершык? Это мне бабуля расказвала. Супер. І яна кажа, што гэта была зусім малая, і там трэба трымаць дзіцяці ў сябе на каленях, і калі кажа, чалавек не дужа паваліўся ў лужу, і, значыць, валіць трохі дзіця на падлогу. А у нас такое было рускае: в ямку бух, раздавілі 40 мух. Да. Навошта вы так жорстка з несчастнымі Не, насекомымі? ў лужу это, конечно, ласкава. Гэта чалавек, і ён адзін не дужа, а тут мухі. Так это ж не чалавек. Ладно. Мы ўжо неяк у мінулым выпуску, хто не глядзеў, паглядзіце, калі ласка, там спасылка ў апісанні дакладна ёсць. Размаўлялі пра нашы школы, амаль пра нашы універсітэты. Пра вёску і горад, дакладна. І вось, як бы мовы ў нас такі падзяліліся, праўда, кшталту гарадская гэта руская мова, а мова вёскі гэта беларуская. Вось, у мяне выкладанне ў школе вялося па-руску, таму што яна была кшталту гарадская, а ў спадарні Ірыны па-беларуску. А я пачынала вучыцца па-беларуску, так, і да там 5-га, можа, класа я вучылася ў беларускай школе. І я думаю, што гэта сапраўды вельмі моцна ўплывае на нашу свядомасць, вось гэтыя першыя школьныя гады, таму што я сябе лаўлю на думцы перыядычна, што мне бракуе нейкіх падставовых школьных ведаў, там нейкай тэрміналогіі, хімічнай ці штосьці, то вось гэтыя аксіды, аснавання і кіслоты, можна падумаць, як часта табе трэба? А перыядычна трэба, выбачайце мяне, у мяне такая прафесія, што ўсё, што заўгодна трэба. Я не ведаю, як гэта называецца па-беларуску. Праўда, і я вось калі ўжо была дарослай і была выкладчыцай і чытала тэхнічныя дысцыпліны, то я помню, на занятку адзін хлопец сказаў, што хлопец такі ўжо сталы
чалавек казаў, што вось паехаў там з нашай вёскі чалавек вучыцца на нейкія курсы і кажа, что-то там яны пра какие-то цепі казалі. І я нічога не понимаю. Запытаўся, ён кажа, ну это ланцугі. Ну дык сразу ж всё понятно стало. А Да, це б гэта ланцугі, тое, ну. што зерне, вот это вот это Ну цеп. так, вось. Таму насамрэч вось гэта тэрміналогія, яна вельмі важная і часам яе бракуе так. А я памятаю, калі вось мы ўжо пераехалі з вёскі ў горад, і я прыехала да сваіх сябровак у вёску, зашла ў краму, мяне прадавачкі пазналі, і мне было пякельна сорамна, што я гавару па-рускі. Ну, бо я ж ужо з горада прыехала, я ж гарадская. Я помню, мяне на плямы проста пабіла ад таго, што яны такія, о, гарадская ўжо, гарадская. І мне было вельмі-вельмі сорамна, што я вось такая стала гарадская, што я не загаварыла з імі па-беларуску, як гаварыла раней, калі ў вёсцы жыла. А гэта ідэнтыфікавалі як беларуская мова, як вы узгадваеце? Так. Сказалі, што гэта Вёска па-беларуску. гаварыла па-беларуску ў мой час. Як школа была беларускамоўная, там сельсавет, все гаварылі па-беларуску. Таму што, напрыклад, у маёй бабулі, якая натуральна размаўляе па-беларуску, ёсць пэўна такая дыхатамія відавочна ў галаве, што па-беларуску гэта тое, як размаўляюць па радыё, а тое, як яна размаўляе, гэта штосьці іншае. І гэта сапраўды трохі адрозніваецца ад таго, як размаўляюць па радыё. Ну, мне тут прасцей, бачыш, я правяла дзяцінства ў цэнтральнай Беларусі, а вось цэнтральныя беларускія гаворкі, яны якраз ляглі ў аснову літаратурнай беларускай мовы. То у нас не дужа і адрознівалася ад таго, як гавораць па радыё. Файна вам, а мы-то з заходняй, крайне заходняй Гродзенскай Западны вобласці. край какой-то. Так. Дакладна, у нас яшчэ ёсць... Крайцы ўсходнія, так? Ну, У нас ёсць плын, галярэткі і паленвіцы. Ну так. Яшчэ у вас смерфы ёсць. У нас каго толькі не бракуе. А не смурфы, як у астатніх там якіх-небудзь людзей. А як так сталася, у прынцыпе, што нават мы, людзі з ускрайняй заходняй Беларусі, раптам пачалі размаўляць усе па-руску. І, напрыклад, які кантэнт спажывала? Да, рускі я кантэнт спажывала. Нармальна, вот это вот расійскія шоу, расійскі телек. І я разумела, што вот гэта трошкі пра іншае, але як быццам бы і трошкі пра нашае. Ну, як бы мова ж тая самая. Ну, мне здаецца, нават трохі такая зайздрасць была, бо там сталіца нашай родзіны Масква нам гаварылі, і гэта ж было вось там людзі гавораць па-рускі, і там все такое самае перадавое, то, конечно, хацелася на іх раўняцца. Ну, сталіца маёй родзіны ўжо, дзякаваць Богу, была не Масква, але тым не менш, я нават памятаю, як я наўмысна пазбягала некаторага беларускамоўнага кантэнту, патлумачу чаму. Мяне вельмі цікавілі перадачы і артыкулы Радыё Свабода, але Радыё Свабода піша тарашкевіцай, то бок правапісам, якім зараз не карыстаюцца. І я баялася, што я зараз панахватаюся просто неяк падсвядома гэтай тарашкевіцкай пісаніны. І як я пасля буду пісаць дыктанты ў школе? Я ж буду гэты мяккі знак піхаць, куды не трэба. Ну, логіка ў гэтым была, дакладна. Наркамаўка, бачыш, зрабіла сваю справу ў тваім жыцці. Я, наадварот, нават калі ўжо такая больш дарослая была, там гадоў 15, можа, у камсамольскім узросце, то я пачала свядома там у нейкіх пэўных сітуацыях гаварыць па-беларуску, але гэта было хутчэй так паказаць, што вось бачыце, там я не саромеюся. Гэта не было такім натуральным і пастаянным у горадзе, але ў прынцыпе магла там выступіць, верчык пачытаць, што-небудзь песеньку спяваць, што-небудзь такое зрабіць. Пачайце мяне, гэта ўжо перабудова была, спадарыня Ірына. Ну, так. Вось, а да перабудовы у нас было вельмі шмат цікавых і розных этапаў у развіцці беларускай мовы, і пачалося ўсё з падзелу Рэчы Паспалітай. Калі тэрыторыя сучаснай Беларусі цалкам трапіла ў межы расійскай імперыі, і суадносна ўсё чалавецтва мусіла размаўляць па якому? Па-руску. Усё выкладанне на якой мове мусіла весціся? Па-руску. Бок усё пачалося з маўклівага сейма, так? І вось з тае пары беларусы і маўчаць. А мы дагэтуль разграбаем, што называецца. А мы размаўляем усё роўна па-беларуску, хаця размова ідзе і пра рускую мову ў нашым жыцці. Тым часам, напрыканцы 19 стагоддзя з'явіліся на хвалі ўсіх гэтых нацыяналізмаў усякія паэты, пісьменнікі, паэткі-пісьменніцы, усе астатнія нацыянальныя дзеячы і дзеячкі адраджэння, якія сказалі, у нас так-то ёсць беларуская мова, давайце яе кадыфікаваць, давайце на ёй пісаць вершы, кніжкі і ўсё астатняе.
І гэта быў насамрэч залаты час у развіцці беларускай мовы. Ну як, пазалочаны дык дакладна. Але калі сёння мы пачытаем тыя кніжкі, то мы там хіба не знойдзем такой класічнай беларускай мовы, якую мы бачым заўтра. Мы там знойдзем які-небудзь цвяток радзімы Васілька і шмат яшчэ якіх словаў, которые мы лічым русізмамі альбо паланізмамі сёння, але тым не менш беларуская мова яна выйшла на друкаваныя старонкі, яна выйшла на кніжкі, яна стала такой адметнасцю, то бок тым, чым такім кодам, можа, такім паролем, арыентырам і ўсім астатнім, што ўратуе гэты свет. Што гэта мы свае, мы тут. Так, што гэта мы свае, што мы тутэйшыя, што мы не такія, як іншыя. І між іншым, спадарня Ірына, вось тут у нас ляжыць слоўнік русско-беларускі словарь напісаны. Беларускі словарь. Вось, між іншым, калі няма кадыфікацыі мовы як такой, няма вось гэтага слоўніка, не запісана, якое слово русізм, якое не русізм, то мова яна і ёсць такая пярэстая, як было святком радзімы Васілька. Ну так. І мне здаецца, што гэта і нармальна. Але, дзякаваць Богу, прыйшлі бальшавікі і ўсё кадыфікавалі, як трэба. У 20-е гады адбываўся працэс каранізацыі па ўсім Савецкім Саюзе, або ў нашым выпадку беларусізацыі. Калі савецкае кіраўніцтва вырашыла, што добра і файна ў ўсіх саюзных рэспубліках насаджаць усякія гэтыя мясцовыя парадкі. Але ж пры гэтым рускі язык аставаўся языком межнацыянальнага общения. Як бы то ні было, у Беларусі, у Беларускай ССР увогуле было 4 дзяржаўныя мовы. Вось мы калісьці, на пачатку, так, на мяжы, на досвідку, так бы сказаць. Менавіта. То, скажем так, мы зараз такія, о боже мой, 2 дзяржаўныя мовы, дзе гэта бачна. А ў Беларусі было руская мова, беларуская мова, польская мова і ідыш, і ўсе дзяржаўныя. І што вы хочаце? Вось моя сяброўка ў Гродні, которая старэйшая мяне так, гадоў на некалькі там, трошки, можа, так, десятачак, а можа трошечки яшчэ і больш, которая яўрэйка па нацыянальнасці, яна казала, што мы ў дварэ на ўсіх гэтых мовах і размаўлялі. І гэта называлася папросту. Вось так. То бок дома там трэба было у пэўных сітуацыях гаварыць на ідыш, у школе размаўлялі па-руску, а вось у двары вось дзеці гаварылі папросту, бо былі розных нацыянальнасцяў, і ўся гэтая моўная мяшанка прысутнічала ў нашых цудоўных, прекрасных гродзенскіх дворіках. І што цікава, нікому не замінала, і ўсе адно аднаго разумелі. І ўсе разумелі адно аднаго, так. Я вам скажу пра нашы берставіцкія дворыкі ў маім дзяцінстве, што было на некалькі дзесяцігоддзяў, а можа і паўстагоддзя пазней. У нас была такая гульня, называлася «Гуляць у бэрэка». Бэрак, дай цукерак, і мы так гулялі. Во-во-во. Значыць, гэта папросту гульня ў даганялкі, але той чалавек, які даганяе, называецца бэрэкам. І, напрыклад, ёсць жалезны бэрэк. Што гэта значыць? Што домікам становіцца любая жалезная рэч. Што бок, калі дабегчы да нейкага жалезнага турніка... Трансфарматарнай будкі. Так, і да яго ці да яе дакрануцца, то ты ўжо ад бэрэка уратаваная. Так. Вось, а бэрак пагнаўся за кімсь іншым. І штосьці мне аднойчы стала цікава, што ж гэта за бэрак такі? Адкуль гэтае слова? Спадарня Ірыны, з ідыша гэтае слова? О, табе і на. Тым часам, у 30-80-е гады пачаўся разам з працэсам урбанізацыі іншы працэс, калі роля беларускай мовы ў Беларусі выціскалася на перыферыі, усе мусяць размаўляць па-руску, а калі не па-руску, гэтыя вашы нацыяналізмы, касмапалітызмы і ўсё астатняе. І адначасова з гэтым вяртаемся да мінулага выпуску, акурат працэс урбанізацыі, то бок людзі з вёсак, дзе натуральна размаўляць па-беларуску, пераязджаюць у гарады, і з іх там пачынаюць кпіць, чаму вы размаўляеце па-вяскому, трэба нармальна па-гарадскому. І людзі пачынаюць пакрысе пераходзіць на рускую мову. І слухай, вось просто мне тут хочацца ўзгадаць што-небудзь такое, што кажуць, вось моя бабуля была рускаязычная, моя бабушка говорила по-русски, моя мама говорила по-русски. Ну, насамрэч, яны ж не былі рускамоўнымі ад пачатку, яны былі зрусіфікаванымі. І калі б моя дачка у магістратуры вучылася ў Расіі, і яна казала, што яе ўвесь час сказалі, так, а ты не руская, у тебя акцент. І яна просто яе
аж калаціла, ну як так? Ну я гавару там па-руску чыста акуратна, а яны чуюць у мяне вось гэты акцэнт. Ну бо нікуды не дзенешся, калі ты беларус. І гэта наша тое, што ў нас лічыцца рускай мовай, ну напэўна, сапраўдныя там рускамоўныя трохі б з нас пасмяяліся і пакпілі, як у нас у гарадах кпяць тых, хто з вёскі прыехаў. Хаця, конечно, цікава, у Расіі такая колькасць усякіх дыялектаў і такое таксама змяшэнне Ага, моў, а так. яны працягваюць адно з аднаго кпіць. Ну, нейкія Ну так, дзіўныя так. людзі ў гэтай вашай Расіі жывуць, нікому не раім туды ездзіць. Нават калі вельмі хочацца паглядзець прыгожы Піцер, не трэба глядзець. Паглядзіце телек, там усё ёсць. Вось, там ёсць і Піцер, і Масква, і Казань, і ўсё астатняе. Магадан. Лепей вы да нас, назовем гэта так. Але у 80-е, а другой палове, калі спадарня Ірына пачынае прынцыпова па-камсамольску размаўляць па-беларуску, умею. Люблю, умею, практыкую. тады ж у Беларусі пачаліся ўсякія таксама нацыяналістычныя хвалі, пачаліся ўсякія Боже, гэтыя якія жахі. Да-да-да. Так. Пачаліся- Інспіраваныя невядома кім. усякія аб'яднанні кшталту талака, калі ўсякія Мгм. нацыянальна накіраваныя ТБМ і маладыя ТБШ усялякія людзі, там, так, да. так, таварыства беларускай школы, таварыства таго, сяво, там і да БНФ-у, як бы ўжо просто Ужо тупой недалёка Маша. зусім. Так. Абсалютна. І ўсе гэтыя людзі, яны там збіралі фальклор, рабілі нейкія святы, тут іх купалі. Вершы пісалі, чыталі, так. Ну, не было чаго рабіць. У прынцыпе, было весела, скажам прама. І ўсё гэтае вяселле ў 91 годзе дайшло да таго, што беларускую ввесілі адзінай дзяржаўнай мовай, і ўсе мусілі весці дакументы звароту ў дзяржаўных установах па-беларуску. І тут пачаліся праблемы, спадарня Ірына. Ва ўсіх апроч беларускіх філолагаў, бо мае сяброўкі беларускія філолагі ўспамінаюць той час проста як некі райскі, бо нарэшце іх веданне роднай мовы было не проста запатрабавана, але яшчэ і манетызавана, бо трэба было перакладаць на беларускую ўсё, пачынаючы ад квіткоў на грамадскі транспарт і скончваючы пратаколамі ў судзе. Тым часам была ў мяне ў школе настаўніца ангельскай мовы. Не мая настаўніца, але яна прысутнічала. І неяк на нейкай размове яна ўзгадала, што, о божа мой, у 90-е трэба было весці журнал класны па-беларуску, пісаць нейкія там паперкі па-беларуску. Ідзеш да кагосьці там з класа на нейкую праверку ўсё па-беларуску. Так. Так, і уласна кажучы, настаўніцы беларускай мовы проста паціралі ручкі, а гэтая не давала рады. Чаму? Таму што была яна з заходняй Украіны. Пара-пара-пам. Ну, карацей кажучы, ў 95-м годзе, дзякаваць Богу, і да радасці гэтай самай настаўніцы заходняй Украіны адбыўся рэферэндум, які лічыцца зараз неканстытуцыйным, таму што пытанне аб мовах не мусіла выносіцца на рэферэндум. Ну, конечно. Вось. Але хто ў каго пытаўся? Інагда не да законов. Абсалютна. І Так. так з 95-го года ўжо І як так 30 год. 95-го, ну. Уяўляеце, спадарня Ірына, людзі, якія нарадзіліся ў 95-м, ўжо ў гэтым годзе дзяцей у школу адвялі. Ну, а можа і раней адвялі. Не ўсе, але некаторыя. Так, але... Так, у некаторых дзеці ўвогуле не вучацца, невучы, У некаторых і дзяцей няма. а ў некаторыя і школы не прызнаюць беларускі, адводзяць Ну, і невядома правільна. куды А некаторыя за дзяцей. мяжу з'ехалі. Вось. Тут увогуле школы на абы якіх мовах. Да, абсалютна, ніякага вам беларускамоўнага выкладання. Дык вось, тым часам адбыўся гэты самы рэферэндум, было прынята афіцыйна нармальнае двуязычие, а гэта значыць што? Можна і па-руску, і па-беларуску. А як вам зручней? А зручней чамусьці людзям праз гады русіфікацыі стала менавіта па-руску. Хто б мог падумаць? Ну, і зноў жа там усялякія эканамічныя сувязі. Всё-такі ж старэйшы брат Расія, так? Хаця невядома, чаму брат. А, народ, рускі народ. Старэйшы брат, вось, і пад гэтага брата падгіналі ўсіх, каго маглі злавіць і каго не маглі таксама. У мяне таксама заўсёды было пытанне Расія, брат, нейкая нецызгендернасць тут Киев, мать атрымоўваецца. гарадов рускіх. Вот да, вот что-то как-то тут. з гендернай ідэнтычнасцю так ладна панаблытана у гэтых суб'ектаў, назовем гэта так. Тым часам нармальная такая началася русіфікацыя новай хвалі. І праз 30 год мы дайшлі да таго, што беларуская мова ў Беларусі гучыць у метро, у грамадскім транспарце, дзе-нідзе на шыльдах яшчэ штосьці напісана па-беларуску, і сярод тых адважных людзей, якія не саромяцца ў маршрутцы сказаць: на прыпынку, калі ласка, замест на остановке, пожалуйста. И тады кажуць: а вы, наверное, учительница беларускага языка. Мяне заўсёды так пыталіся, і мне было хацелася сказаць, што касманаўтка я, напрыклад.
Ось, прилетіла з іншої планети, тому говорю по-білоруськи. До речі, в мене був такий випадок. Ой, розкажу зараз, не можу, не утримаю в собі. Красей. Що-то там у мене зі здоров'ям здарилося, і я стратила притомність. Дома, вечором у своєї квартири йшла. Посеред коридора все в очах темно. Гематоген упал, это называется. Да, гематоген упал, докладно. Треба Ось, поднять. Да, головой стукнулася об книжную полицу, все как положено. Короче, мне моя дочка сказала: мама, треба бути культурною жінчиною і сходити до доктора, перевірити твою голову, раптом ти вже... Я сама чиню. Ну так ось, я приходжу до доктора у... Як це називається? Не прийомний пункт, а скорой... Поликлиника? Не поликлиника, а там, де ночью Ну, принимаюсь. приемный покой. Вот, ну, приемный Укуткой, покой да. такий, да. Бо я приходжу, там сидить лікар, такий щевоватенький. Ну, я йому кажу: добрий день, доктор, ось така справа, стратила притомність, упала, головою моцно стукнулася. Якби я думаю, що все нормально, але дочка сказала прийти перевіритися, поглядіть мене, коли ласка. Ну, доктор так поглядів на мене, значить, подозрительными такими очима. Ну, там померил тиск, там то и сё. Я. А потом сказал: у нас есть лишняя прищепка, давайте вам прищепку однішого зробимо, там кольнули Это мне. шаленство, не? Я ж не помню. Я ж головой стукнутая. Потом кажуть: давайте вам сделаем КТ, вот там это что-то там, туди мене зводили, сюди мене зводили. А потім він там нечто пише і так питається у мене: а ви завсюди по-білоруську розмовляєте? А я кажу: ні, доктор, тільки від тієї пори, як головою стукнулася. И он поверил, что самое Ну, цікаве. однозначно, він же лікар, він же його ж не підманиш. Ось. Так що так. А у вас ніколи не запитувалися: ой, а чому ви розмовляєте по-українську? Гэта у Львове так пыталіся. Так, мяне пыталіся ў Львове, калі я купляла 5 бутэлек каньяку, казалі: а з якога вы рэгіёна Украіны? Што там няма каньяку? І вы так дзіўна размаўляеце. І ви відказували самого паўночнага. Ну, кшталту таго. Ну, так. перыядычна варшаўскія таксісты таксама з Украіны кажуць, што яны ўпершыню пачулі ўвогуле беларускую мову, і ўпершыню беларусы і беларускі ў таксі размаўляюць па-беларуску, калі я з кімсьці еду са сваіх сябровак, і ў іх гэта такое замілаванне, як быццам штосьці роднае, але не зусім. Мяне ў тиктоку так украінцы пішуць: што гэта за мова, я ўсё разумею, але гэта не украінская. Вось. Гэта проста тыповы камент у мяне ў маім канале. І што цікава, і не руская. Тым часам спадар Уладзімір Маскевіч, філосаф і былы палізняволены, высунуў ідэю, якая насамрэч ляжала на паверхні, і тым не менш выклікала нейкі шквал абмеркавання ў Фейсбуку. Насамрэч у Фейсбуку туды што не закінь, там заўсёды шквал. Бульбасрач там просто разводзіцца. Менавіта, як кролікі на плантацыях. Ладно, неважна, нейкія ў мяне дзіўныя метафоры. І ўвогуле не кролікі, а нармальныя трусікі. Трусікі, так. Вось. Дык вось, спадар Уладзімір Маскевіч сказаў, што ў нас ёсць уласнае права на нашу нармальную рускую мову, не такую, як у гэтых расейцаў, яна і не мусіць быць такая самая. І мы можам з гэтай рускай мовы рабіць што заўгодна. Прыдумляць... American English жа ёсць, но чаму мы не можам зрабіць беларускую і рускую? І Australian English ёсць. О, і... тым больш. А ў Індыі якая ангельская? Ой! Вау, я ведаю, я ж была ў Індыі, я чула. А я глядзела... Understand. А у мяне, калі былі ўсякія... Трошечки там чуть-чуть understand. У мяне, калі былі ўсякія складаныя заняткі па статыстыцы, там нейкія формулы з ушмата, я глядзела на Ютубе выкладчыкаў і выкладчыц, уласна, з Індыі, і яны са сваім спецыфічным акцэнтам тлумачылі ўсякія складаныя формулы. Было складана, але цікава. Вельмі цікава. Ну, правда, так мозги просто закіпаюць. Там IQ падымаецца і лезе праз вушы. Дакладна. Так вось, спадар Уладзімір Маскевіч кажа, што, напрыклад, мы можам прыдумаць сваю граматыку, сваю фанетыку, нармалізаваць гэта ўсё, кадыфікаваць, новыя словы і ўсё астатняе добрае і роснае. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца слово «вообще». Вообще. Я такую вось прямо так кадыфікавала, нармавала, мне яго вельмі не хапае. От вообще не хватае. А я лічу, што вось усякія дзеці мусяць быць выкінутыя з беларускай рускай мовы, таму што мы так не кажам. Адназначна. А жышы трэба ў нашай беларускай рускай мове пісаць праз літару «ы».
І увогуле я ўжо ў Мгм. мінулым выпуску рассказывала, што ў першым класе ніхто не дае рады нармальна запісаць слова «щенок», таму Мгм. што ўсе чуюць яго як шчанок, счанок і як заўсёды шченок. І я думаю, што гэта таксама трэба нейкім чынам унармаваць, таму што нашае «ща» гэта не «ш» доўгае, гэта Мгм. «щ» нармальнае. Конечно. І літара ДЗ просто абавязкова павінна быць, бо як это без ДЗ і без ДЖ? Увогуле як адна Мгм. літара можа быць. Конечно. Дж, дз. Дакладна. Аднак мы са спадарняй Ірынай самі ў свой час нейкім чынам беларусіфікаваліся. Вось Ну нас так, так, спачатку так. русіфікавалі, а мы такі вынурнулі з-пад гэтай Ага. вады бруднай рускай і сказалі: «Не, мы будзем па-беларуску». У які момант гэта здарылася, спадарня Ірына? Ох, ну, у мяне гэта здарылася, калі падраслі дзеці. І насамрэч гэта яны пачалі, а я падтрымала. Вось. Бо мяне было чым падтрымаць, як бы у мяне ж бэкграунд быў такі харошы, у мяне беларуская мова ад зямлі, ад сахі, так бы сказаць. Не тое, всё-такі- што ў гэтых, да? Ну, З ну, тіктока не панахваталіся. кніжная, так, у мяне яшчэ такая аўтэнтычная, як я чула ад бабуляў, там, ад цётак гэтых усіх. Вось, ну, як у школе яшчэ трохі вучылі, памятаю. Вось, таму, як бы, калі дзеці пыталіся, я з задавальненнем казала. І калі да іх прыязджалі сябры, і я там што-небудзь шчабятала па-беларуску, яны такія: «А у вас дома па-беларуску гавораць, што чэсна? То бок не толькі ў нейкіх там БНФаўскіх суполках, яшчэ ў вас у хаце? Нормально, круто». У нас Вось. проста галоўная БНФаўская суполка, ячэйка партыі БНФу ў хаце завялася на Дзевятоўцы. Дзевятоўка гэта такі мікрараён у Гродні. Калі вы не Дзевятоўкі гэта ведаеце, самы лепшы мікрараён у Гродні, калі вы не пасля ведаеце. паўднёвага. А вось, да. Калі Калі мы яшчэ паспрачаемся. Калі вы не ведалі, прыязджайце ў Гродно, паглядзіце і Мгм. даведаецеся. И где счастливым можно быть, только в Гродно. Песня такая была у нас. Очень давняя. Хорошая песня. Між іншым, па-беларуску размаўляюць дакладна не толькі нацыяналісты і нацыяналісткі і ўсякія актывісты і актывісткі па той прычыне, што я сама ўвесь час адчувала гэты імпэт і прагу перайсці на беларускую мову і адчувала трохі віну за тое, што я гэтага не раблю. Хаця падавалася б, усё асяроддзе-то ні халеры не спрыяе таму, каб пачаць размаўляць па-беларуску. З кім ты будзеш размаўляць? Сама з сабой, з люстрам? Але калі я прыехала ў Вільню і прыйшла ў цэнтр беларускай культуры і супольнасці, вот тут вот просто быў клондайк, там усе былі беларускамоўныя, і я вельмі натуральна перайшла на беларускую мову. Не, ну, конечно, у Вільні лёгка перайсці на беларускую мову, калі ты жывеш у эмігранцкай беларускай бурбалцы. Я перайшла на беларускую мову ну, практычна цалкам 100%, калі пачала працаваць у журналістыцы. І мой пераход на беларускую мову быў звязаны з такім спачатку расчараваннем у сабе. Бо я, як это, медалістка школьная. У свае 45 гадоў я яшчэ памятала, што я медалістка, што ў мяне былі ўсе 5 в атэстаце. Ну, дык вось, я думала, што я ведаю вельмі добра беларускую мову. А потым, калі я прыйшла ў журналістыку, аказалася, што я раблю памылку на памылцы, і ў мяне нешта не зусім ок, і я такая: ага, хіба трэба падвучыцца. І проста взялася і падвучылася. А вы не памятаеце, якія ў вас былі памылкі? Ой, ну, вот этот родный склон, там, это у, там, ці что-то там... Коньяку ці коньяка? Да, вот это я до гэтага часу не памятаю. А это ніхто не ведае. Насамрэч, у Не, Тарашкевіцы я прасіла, мне патлумачыла настаўніца, але там столькі гэтых Нюансаў, што я... Вось, напрыклад, слова рынак. Калі гэта рынак, куды можна пайсці, то няма рынка. А калі гэта рынак каштоўных папер, то рынку ці наадварот. Ну так, там что-то такое Я асабовае, не асабо... Ой, мой, ой-ой-ой. Гэта вучыла на філфаку, Ага. здала экзамен на 9, забылася. І я мушу сказаць, што ў Тарашкевіцы там заўсёды ў родным склоне у мужчынскім родзе. І я лічу, таму ўсё-такі трэба пераходзіць на Тарашкевіцу. Гэтага Тарашкевіцу. баялася ў школе, а? Ну і вот это вот мяккі знак мне таксама падабаецца, калі шчыра. Ну, Хай будзе мякчэйшае, ну хай сабе ведаеце, льецца шмат хто такая. зараз носіць такую гэтую весюлечку з літарай у Мгм. нескладовым. Я лічу, і з мяккім знакам таксама варта. Я такую пишу, зрабіць. апостроф так побач. Ну, Мне можна. вельмі Ну, ён на падабаецца. куску падобны, перавернутую. Тут як бы... Ага. Можа, на першым курсе, калі я была рускамоўнай, у Магілёве все-таки там па-беларуску амаль не гавораць, бліжэй да Расіі.
Мы паехалі ў Піцер з каляжаначкай сябровачкаю, і там было модна ў піцерскіх студэнтаў замест цвёрдага знака ставіць апостраф. І я ад таго часу, як бы ўжо ж не школа, в інстытуце ўжо ўсё можна ставіць. Я ў рускай мове заўсёды ставлю апостраф, а не цвёрды знак. Вось такая піцерская мова, але адгалосак беларускай таксама ёсць. Дакладна, я думаю, гэта беларускія эмігранты і эмігранткі ў Піцер Э, просто перавезлі. Этот вот, как его там, Скорына, да, Так, питерский, так. вот это от яго часоў, я думаю, засталося. А вось дакладна вы зараз пакрыўдзілі Магілёў, таму што ў мяне была аднагрупніца ўжо ў Віленскім універсітэце, яна з Магілёва, у яе ў хаце размаўлялі па-беларуску. Ну, але магілёўская беларуская гэта табе не гарадзенская беларуская. Ну, і не мінская, беларуская, будзем шчырымі. Там у іх увогуле, як у Мінску кажуць, асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступная станцыя плошча Перамогі. Ці якія там ёсць станцыі? Не ведаю. Ну, іх там увогуле, там метрошная беларуская мова. Мы такім не валодаем. Ну, ладно, мы у эмігрантскай сваёй бурбалцы. А вось, напрыклад, тиктокеркі усякія у тиктоку, яны адкуль узяліся? Я зараз гляджу, усякія 15-20гадовыя працяжнік, трэба казаць Працяжнік, па-беларуску. так. Ну, так. вось. Яны-то, адкуль жывучы ў Беларусі, раптам сталі беларускамоўныя, няма ніякіх падстаў, яны раптам пачынаюць весці тикток па-беларуску. Откажите про факты про Беларусь. Другі по величині город Беларусі. Гродно. Витебск. Гомель. Гомель, Yeah, yes, Гомель. sure. Гэта правильно. Самая вялікая рака ў Беларусі. А Днепро, да. Yes, sure. Let's go. Магчыма, іх стукнула ў галаву маланка. А магчыма, джунглі завуць. Можа, гэта які-небудзь там рэтраградны Нептун. І Маісей, спадарня Ірына, разам з ім. Ввогуле, у нас у Беларусі, вось гэта сапраўды, як тэма нашага сезона з гэтымі дыхатаміямі, пакуль усякія школьнікі і школьніцы заводзяць тиктокі па-беларуску, я насамрэч думаю, што яны наглядзеліся на украінскіх блогерак і Так, такія, да, можа у нас быць. таксама ж такое Мгм, ёсць, вось. мгм. А можа быць яшчэ адгалоскі 20-го года. Але хто слухай, але ведае? з іншага боку ёсць вось каляжанка моя з таксама рэгіянальнага медыа аднаго расказвала, як яны рабілі кшталту даследавання, і яна сказала, што дзеці, которым зараз вось 14-16 гадоў, яны нават слова кепскае яны перавесці з беларускай не могуць, то бок яны, ну, ім цяжка, яны не разумеюць. А там адзін дзіцёнак сказаў, што ну, беларуская мова прикольна, там усякія русалкі, палешукі. Вось да такой ступені для некаторых гарадскіх дзяцей беларускіх зараз беларуская мова, то бок А я таксама падазраю, што палешукі гэта нейкія амаль цудоўныя русалкі, так. так стварэнні. Вось я просто на сваіх сябровах гляджу са стольніцкага раёна, ну штосьці ў іх ёсць. Вылітыя русалкі, правда? Абсалютна, штосьці Мгм, ёсць такое мгм. інфернальнае. І Агульны дамавікі. інфернальны вайб. Назовем гэта так. Тым часам, спадарня Ірына, чаго ўвогуле здзіўляцца, што ў Беларусі такая сітуацыя ў школьнікаў і школьніц, калі міністр адукацыі Андрэй Іванец ёсць такі, да, прыгожы. У эфіры «Беларусь-1» сказал: в стране 40% школ являются белорусскоязычными. Но если говорить о количестве ребят, которые учатся в этих 40% школ, то это около 10%, потому что это преимущественно сельские школы. Примерно каждый 5-й выпускник школы выбирает при сдаче экзамена по государственному языку именно белорусский. Мы полагаем, что это достаточно хорошая цифра, вселяющая оптимизм, сказал он по-русски. Но это не говорит о том, что мы не должны уделять особое внимание изучению нашей культуры и нашего языка. До речі, зауважьте, спадарня Ірина, все-таки русский язык нашим не лічыцца чамусьці. І он сам проговорился, что русский-то не наш. Які жах. Першае, што вот моя рэдактарская душа не стала уже тебя перабіваць наконт слова «являецца», я яго ненавіжу. Я заўсёды ўсім кажу, што «являецца Христос народу». Это, прабачце, это рэдактарскія всякие там эти гадасці палезлі з мяне, так. Ну і... Ай, ладно. Што пра яго гаварыць? Ну, мяне, конечно, прыкалола, што Лухту кожны сюда 5-й прынесе, выпускнік, ага. прабачце, гэта 20%, то бок у вас 80% абіраюць не беларускую мову, і ён такі, ну, в прынцыпе, гэта аптымістычная лічба. Ён хто там па адукацыі? Філолог, напэўна, так? Хімік. Хімік. А, ну, так яму лічыць не абавязкова. Ён там пахімічыў што-то і нахімічыў 20%. Ці 80. Ці яшчэ колькі хочаш. Так можа гэта як там ападкі, вот это вот Усушка, утруска і ўсё перасорціцца. астатняе. Так.
Спадарня Ірина, ну вось з таким нашим не самым аптымістычным. А давай мы что-нибудь оптимистичное придумаем. Давайте. Я вот памятаю, у нас у Гродні, калі мы наш цудоўнае медыа выдавалі па-беларуску, у нас быў такі жарт. Было класна прыйсці ў рэдакцыю і сказаць: прыкінь, я сёння ішла па вуліцы, перада мной ішлі там маладыя людзі, яны размаўлялі па-беларуску, і я нават не ведаю, хто гэта. Гэта рэальна былі нашы такія жарты. Мы проста прыходзілі і такім дзяліліся. Ну, слухайце, гэта яшчэ жарт пра тое, што Гродна адносна невялікі горад у працэнтных суадносінах, да, калі ўпраўнаць з гэтымі вашымі мінскамі. І атрымліваецца, што людзі з адной тусоўкі, мы іх як бы трохі ведаем. Вот так. І, А тут аказваецца, што не толькі наша тусоўка гаворыць па-беларуску, ці прынамсі спрабуе там намагаецца гэту мову захаваць ці прысябечыць, вось калі пра маладых гаварыць людзей. А яшчэ нейкія студэнты і студэнткі філфаку, не? Ну гэтым ужо як-то Гэтым ужо нічога не дапаможа. ну, Я гэта ўвогуле так. не разумею, што мусіць быць у галаве, каб у цвярозым розуме пайсці на беларускую філалогію. Як у нас сказалі, Вучыцца. няма другой дарогі, ідзі ў педагогі. Менавіта ў філалогіі. А, файна. Я чаму так кажу пра філолагаў, таму што ў гэтым годзе са мной здарылася аказія, і я паступіла на беларускую філалогію, Варшаўскі універсітэт, але польская ўлада не захацела, каб я там вучылася і сказала: а сертыфікат у цябе ёсць пра веданне польскай мовы? Я А ты кажу, такая: вушы, лапы і хвасты, мой сертыфікат. менавіта усы, лапы і хвост, вось мой сертыфікат. Ну, вось карацей, не ўзялі мяне. Вось, паступлю на наступны год, я спадзяюся. Ты ведаеш, са мной здарылася такая самая аказія. Я вырашыла паступіць на медыа і культуру, і таксама толькі з вусамі, лапамі і хвастом, таму я таксама зараз вучу польскую мову. І мне вельмі цікава, бо я некалі спрабавала рабіць пераклады літаратурныя з польскай на беларускую, і думаю, што працягну гэта рабіць і далей. Вось, гэта, дарэчы, адказ на пытанне, што аптымістычнага ёсць у нашай будучыні, і дзе ўвогуле шукаць гэты аптымізм. Я думаю, спадарня Ірына, вось на такіх, як мы, аматарках беларускай мовы і трымаецца вось гэта Што значыць аматарках? Прафесіяналах беларускай мовы. Прынцэса беларускай мовы. І каралева Дар'я Гвардзейчык, беларускай каралева-маць, да, каралева-маць. Дачка прынцэса, каралева-маць, всё как положено. Ну, зноў людзі будуць думаць, што мы з вами маці і дачка. Ну, спадарня Ірына, што вы псуеце ўсю маліну? Усе беларусы, беларускі, браты, сёстры, маткі, дочкі, таты, браты і ўсе мы ад Адама і агулам. Евы. Так, вось. Менавіта. Вось, таму, спадарства, трэба нас падтрымліваць, бо мы тут, між іншым, па-беларуску размаўляем навошта, каб іншыя людзі таксама слухалі беларускую мову і прынамсі пасіўна беларусіфікаваліся. Каб яны актыўна беларусіфікаваліся, трэба пісаць нам каменты, ставіць усялякія лайкі, званочкі, падабаечкі прысылаць і увогуле дзяліцца, шэры, там, да, падзяліцеся з сябрамі, з ворагамі і з усімі астатнімі. Шэры, светла-шэры, як швэдэр спадарня Ірына. А насамрэч, это модна. Так, спадарства, а напішыце, дарэчы, у каментарах, каго вы яшчэ глядзіце з беларускамоўных блогераў і блогерак там у інстаграмах, у тиктоках. Вельмі цікава, я збіраю свой спіс. І калі напішаце, мы падзелімся нашым агульным спісам потым. Пачуемся. І пабачымся.